Оскар Вайльд. Портрет Доріана Грея. Глава 12. Гэта здарылася 9 лістапада, напярэдадні дня нараджэння Доріана. Яму спаўнялася 38 гадоў. І гэты дзень яму наканавана было запомніць на ўсё жыццё. Каля 11 гадзін вечара ён вяртаўся дадому. На рагу Гроўвенер-сквер і Саут-Одлі-стрыт міма яго ў тумане хутка прайшоў нейкі чалавек. І хоць каўнер яго шэрага паліто быў падняты, Доріан пазнаў Бэзіла Холварда. Па незразумелай прычыне Доріана раптам ахапіў нейкі неўсвядомлены страх. Ён не падаў выгляду, што пазнаў Бэзіла, і хапатліва пакрочыў далей. Затое Холвард паспеў яго заўважыць. Доріан чуў, як той спачатку спыніўся, а потым стаў яго даганяць. Праз хвіліну рука Бэзіла лягла яму на плячо. «Доріан, як мне пашанцавала! Я ж чакаў на вас у бібліятэцы з 9 гадзін. Нарэшце я злітаваўся над вашым стомленым камердынерам і сказаў яму, каб ён ішоў спаць, а сам сышоў. Сёння поначы я цягніком еду ў Парыж і вельмі хацеў бы перад ад'ездам з вамі пагутарыць. Калі вы праходзілі міма, я вас пазнаў, а дакладней пазнаў вашае футра. А вы хіба не пазналі мяне? У такім тумане, дарагі Бэзіл. Думаю, што мой дом недзе зусім блізка, але ў гэтым я не ўпэўнены. Вельмі шкада, што вы з'язджаеце. Спадзяюся, вы хутка вернецеся. Не, я прабуду за мяжой недзе паўгода. Я хачу зняць у Парыжы майстэрню і замкнуцца ў ёй, пакуль не скончу адну вялікую рэч. Але я хацеў пагаварыць з вамі не пра свае справы. Вы мне дазволіце зайсці да вас на хвіліну? Мне трэба сказаць вам нешта важнае. Калі ласка. Але вы не баіцеся спазніцца на свой цягнік? Спытаў абыякавым голасам Доріан. Холвард зірнуў на гадзіннік пры слабым святле ахутанага туманам ліхтара. У мяне яшчэ процьма часу. Цягнік адыходзіць у чвэрць на першую, а зараз толькі 11. Пытанне з багажом вырашанае. Са мной толькі гэты сакваяж, і мне хопіць 20 хвілін, каб дабрацца да вакзала Вікторыя. Доріан зірнуў на Бэзіла і усміхнуўся. Вось, значыць, як падарожнічае вядомы мастак. Сакваяж Глэдстон і паліто Ольстер. Заходзьце ж хутчэй, а то туман забярэцца ў дом. І калі ласка, не расчынайце сур'ёзных размоў. У наш час больш не існуе нічога сур'ёзнага, прынамсі не павінна існаваць. Холвард толькі пакруціў галавой і прайшоў услед за Доріанам у бібліятэку. У вялікім каміне зырка гарэў агонь, а на маленькім стале стаялі графіны з содавай вадой і вялікія крышталёвыя куфлі. Бачыце, ваш слуга пастараўся, каб я адчуваў сябе як дома. Прынес мне ўсё, што я папрасіў. Ён вельмі гасцінны і падабаецца мне значна больш, чым той француз, ранейшы ваш камердынер. Дарэчы, куды ён падзеўся? Доріан паціснуў плячыма. Здаецца,
ажаніўся з пакаёўкай лэдзі Рэдлі і адвез яе ў Парыж, дзе яна працуе ў якасці англійскай краўчыхі. Там зараз, кажуць, вельмі моднай стала анагламанія. А Віктор, між іншым, быў добры слуга, няма на што скардзіцца. Але я чамусьці яго не ўзлюбіў. Ведаеце, часам вымудроўваеш сабе немаведама што. Яшчэ брэндзі з содавай. Дзякуй, я нічога больш піць не буду, адазваўся мастак. Ён зняў паліто і капялюш і кінуў іх на сакваяж. Дык вось, мой дарагі Дорыен, нам трэба сур'ёзна пагаварыць. Не хмурцеся, калі ласка, мне і так нялёгка пачынаць гэтую размову. Ну дык у чым жа ўсё-ткі справа? Раздражнёна выклікнуў Дорыен, сядаючы на канапу. Спадзяюся, не ўва мне? Я сёння стаміўся ад цябе і хацеў бы пабыць кім-небудзь іншым. Не, менавіта ў вас, цвёрда вымавіў Холвард. Я адбяру ў вас паўгадзіны, не болей. Цэлых 30 хвілін, прамармытаў Дорыен. Не так ужо і шмат, Дорыен, і акрамя таго, гутарка ў вашых жа інтарэсах. Дык вось, мне здаецца, вам трэба ведаць, што пра вас у Лондане гавораць жахлівыя рэчы. Я не жадаю пра гэта ведаць. Я люблю слухаць плёткі пра іншых, а чуткі пра сябе мяне не цікавяць. У іх няма хараства навізны. Яны павінны вас цікавіць, Дорыен. Кожны прыстойны чалавек шануе сваю рэпутацыю. Вы ж не хочаце, каб людзі лічылі вас чалавекам распусным і ганебным. Вядома, у вас становішча ў грамадстве, вялікае багацце і ўсё іншае. Але заможнасць і высокі стан – гэта яшчэ не ўсё. Я зусім не веру ўсім гэтым дзейкам. Я не магу ім верыць, калі вас бачу. Бо грэх заўсёды накладвае свой адбітак на твар чалавека. Яго немагчыма схаваць. Некаторыя лічаць, што існуюць таемныя заганы, але таемных заган не бывае. Іх можна заўважыць у лініях вуснаў, у цяжкіх павеках, нават у форме рук. Летась адзін чалавек прыйшоў да мяне, каб замовіць свой партрэт. Я яго ніколі раней не бачыў, толькі потым ужо наслухаўся рознага пра яго. Ён прапанаваў мне за партрэт шалёную цану, але я адмовіўся. У форме яго пальцаў было нешта глыбока мне непрыемнае. І цяпер я ведаю, што чуццё мяне не падманвала. У гэтага джентльмена жудасная біяграфія. Але вы, Дорыен, ваш сумленны, адкрыты, светлы твар, вашая нічым не азмрочаная маладосць. Я не магу паверыць у тыя дрэнныя рэчы, якія кажуць пра вас. Аднак цяпер я бачуся з вамі зусім рэдка. Вы ніколі больш не завітваеце да мяне ў майстэрню. А таму я губляюся, калі чую ўсе тыя гнюснасці, якія пра вас шэпчуць. Дык вось, растлумачце мне, чаму такі чалавек, як герцаг Бервік, сустрэўшы вас у клубе, сыходзіць з пакоя, як толькі вы туды заходзіце. Чаму так шмат людзей з нашага кола адмаўляюцца бываць у вас у доме і не прымаюць вас у сябе? Калісьці лорд Коўдар быў вашым сябрам. На мінулым тыдні я сустрэў яго на адным званым абедзе. Калі за сталом нехта згадаў ваша імя, лорд Коўдар пагарджальна заявіў, што з такім чалавекам, як вы, небяспечна знаёміць юных дзяўчат, а прыстойнай жанчыне ганебна нават знаходзіцца з вамі ў адным пакоі.
Я нагадаў яму, што вы мой сябар, і запатрабаваў тлумачэнняў. І ён мне іх даў, ды яшчэ і пры ўсіх. Які гэта быў жах! Чаму сяброўства з вамі згубнае для маладых людзей? Гэты афіцэр, які нядаўна наклаў на сябе рукі, ён жа быў вашым блізкім сябрам. З сэрам Генры Эштонам вы былі вадой не разліць, а ён быў вымушаны з'ехаць з Англіі абняслаўлены. Чаму так нізка паў Эйдрыан Сінглтон? А адзіны сын лорда Кента, чаму ён збіўся са шляху? Учора я сустрэў яго бацьку. Ён здаваўся разбітым ад сораму і гора. А малады герцаг Перт? Які прыстойны чалавек захоча цяпер з ім размаўляць? Дорыен, вашая рэпутацыя разбіта ўшчэнт. Бэзіл, не кажыце пра тое, чаго не ведаеце, перапыніў яго Дорыен. Вы пытаецеся, чаму Бервік выходзіць з пакоя, калі я туды ўваходжу? Ды таму, што мне пра яго вядома ўсё, а зусім не таму, што яму хоць нешта вядома пра мяне. Вы ставіце мне ў віну паводзіны Генры Эштона і маладога герцага Перта. Хіба я прышчапіў Эштону яго заганы і навучыў герцага дэбашырыць? Калі гэты дурань, сын Кента, ажаніўся з вулічнай дзеўкай, то пры чым жа тут я? Эйдрыан Сінглтон падрабіў подпіс свайго знаёмага на вэксалі. Гэта таксама мая віна? Я што, павінен сачыць за кожным яго крокам? А гэта ўсё таму, што ў нас, у Англіі, занадта ўжо любяць спляткарыць. Сярэднія слаі ганарацца сваімі прымхамі і паказной дабрадзейнасцю і разглагольствуюць аб так званай распушчанасці арыстакратаў, імкнучыся паказаць гэтым, што яны блізка знаёмыя з тымі, каго яны зласловяць. У нашай краіне варта чалавеку вылучыцца, як быдла сваім брудным языком адразу пачынае мянціць абы што. Дарагі мой, вы забываеце, што мы жывем у краіне крывадушнікаў. Ах, Дорыен, не ў гэтым справа, з прыкрасцю прамовіў Холвард. Я ведаю, што ў Англіі ў нас не ўсё добра і што нашае грамадства нікуды не вартае. Таму я і хачу, каб вы былі бездакорны, а вы зусім не бездакорны. Мы маем права меркаваць аб чалавеку па тым уплыве, які ён аказвае на сваіх сяброў. А вашыя сябры пазбавіліся ўсякага паняцця аб гонары. Яны скаціліся на дно. Туды іх саштурхнулі менавіта вы. Але ёсць і яшчэ больш горшыя рэчы. Вы ж з Гары неразлучныя сябры. Ужо хаця б таму вам не трэ было б ганьбіць імя яго сястры, рабіць яе прадметам насмешак і плётак. Досыць, Бэзіл. Вы занадта шмат сабе дазваляеце. Я павінен сказаць усё. Да вашага знаёмства з лэдзі Гвендален ніхто ніколі не казаў благога слова пра яе. А зараз? Хіба хоць адна прыстойная жанчына ў Лондоне рызыкне паказацца разам з ёю ў Гайд-парку? Нават яе дзецям не дазваляюць жыць з ёй у адным доме. І гэта яшчэ далёка не ўсё. Шмат чаго пра вас пагаворваюць. Напрыклад, людзі бачылі, як вы, крадучыся, выходзіце на досведку з нейкіх брудных прытонаў, і як, пераапрануўшыся простае адзенне, цішком прабіраецеся ў самыя гідкія трушчобы Лондона. Няўжо гэта праўда? Калі мне расказалі пра гэта ў першы раз, я проста рассмяяўся, але цяпер я чую падобныя гісторыі ўвесь час.
А што робіцца ў вашым загарадным доме? Дастаткова толькі заікнуцца, што той ці іншы чалавек наведваў Селбі Роял, як людзі пачынаюць кпіць з яго і падсмейвацца. Вы скажаце, што я бяру на сябе ролю прапаведніка. Што ж, хай будзе так. Гары неяк сказаў, што кожны, хто любіць павучаць іншых, пачынае з абяцання, што робіць ён гэта ў першы і апошні раз, а потым увесь час парушае сваё абяцанне. Ну дык вось, я і ў далейшым маю намер чытаць вам пропаведзі. Я хачу, каб вы вялі такое жыццё, за якое б вас паважалі. Жадаю, каб у вас была добрая рэпутацыя. Вы аказваеце дзіўны ўплыў на людзей, дык няхай жа ён ніколі не будзе ім на шкоду, а толькі на карысць. Пра вас кажуць, што вы разбэшчваеце ўсіх, каго да сябе набліжаеце. Не ведаю, ці так гэта на самай справе, але чую я гэта ад многіх. І ў некаторыя рэчы з таго, што я чуў, я не магу не верыць. Лорд Глостер быў у Воксфордзе адным з маіх бліжэйшых сяброў. Ён паказаў мне ліст, які перад смерцю напісала яму жонка, якая памірала ў адзіноце на сваёй віле ў Мантоне. Гэта самая страшная споведь, якую я калі-небудзь чытаў. І ён абвінавачвае вас. Я сказаў Глостеру, што я вас добра ведаю і што вы не здольны на такое. А ці сапраўды я вас ведаю? Я ўжо не раз задаваў сабе гэтае пытанне. Але каб адказаць на яго, я мусіў бы убачыць вашую душу. Убачыць маю душу? Слабым голасам праказаў Дорыан Грэй. Так, сказаў Холвард, і глыбока ўздыхнуўшы паўтарыў: убачыць вашую душу. Але толькі Гасподзь у стане гэта зрабіць. Дорыан нечакана засмяяўся. Вы таксама можаце ўбачыць яе на ўласныя вочы проста зараз. Хадземце, бо гэта вашых рук справа. Дык чаму вам не зірнуць на тое, што вы нарабілі? А пасля можаце расказваць пра гэта хоць усяму свету. Але вам ніхто не паверыць. Хадземце ж, хопіць ужо плявузгаць аб маральным раскладанні. Цяпер вы ўбачыце яго навочна. Ноткі нейкай вар'яцкай гордасці гучалі ў кожным яго слове. Ім авалодала зласлівая радасць пры думцы, што цяпер цяжар таямніцы з ім раздзеліць той, хто напісаў гэты партрэт. Так, працягваў ён, падыходзячы да Холварда, я гатовы паказаць вам сваю душу. Вы ўбачыце тое, што, па-вашаму, можа бачыць толькі Гасподзь Бог. Холвард здрыгануўся і адхіснуўся ад яго. Дорыан, не смейце так казаць, гэта блюзнерства. Не кажыце такіх слоў, яны жахлівыя і бессэнсоўныя. Вы так думаеце? І Дорыан зноў засмяяўся. Я гэта ведаю. Усё, што я вам сказаў сёння, я казаў дзеля вашага ж добра. Вы ведаеце, што я ваш верны сябар. Не чапайце мяне. Лепш дагаворвайце тое, што хацелі сказаць. Сутарга скрывіла твар мастака. Недзе хвіліну ён стаяў моўчкі, увесь ахоплены вострым пачуццём спачування. Па сутнасці, якое ён мае права ўмешвацца ў жыццё Дорыана Грэя? Калі Дорыан здзейсніў хаця б 10% долю таго, у чым яго вінавацілі пагалоскі, ён і сам, мусі быць, жудасна пакутуе. Холвард падышоў да каміна і доўга глядзеў на паленне, ахінёнае вагнём. Языкі полымя мітусіліся сярод попелу,
белага як іней. Я чакаю, Бэзіл, холодным і ясным голасам вымавіў дзяцюк. Мастак павярнуўся да яго. Вы павінны сказаць мне праўду. Калі вы пакляняцеся, што ўсе гэтыя жахлівыя абвінавачванні паклёп, я вам паверу. Вам дастаткова сказаць, што ўсе гэтыя нагаворы няпраўда. Я не магу паверыць, што вы настолькі бесцаромны, разбэшчаны і сапсаваны чалавек, як пра вас гэта гавораць. Дорыан Грэй пагардліва усміхнуўся. «Хадзімце са мной, Бэзіл», – спакойна прамовіў ён. «Я вяду дзённік. У ім запісаны кожны дзень майго жыцця. Ідзіце за мной, і я вам яго пакажу». «Што ж, пойдземце, Дорыан, калі вы настойваеце. Я ўсё роўна спазніўся на цягнік. Не бяда, паеду заўтра. Але не прымушайце мяне чытаць ваш дзённік сёння. Я толькі хачу атрымаць на маё пытанне сумленны і дакладны адказ. Вы атрымаеце яго наверсе. Тут гэта немагчыма. І вам не прыйдзецца чытаць доўга.